Не было гэтак званых лялькаводаў, гучных заклікаў і мабілізацыі да пратэстаў, але традыцыйны нядзельны марш усё ж адбыўся, і на ім бел-чырвона-белыя балонікі, што ляцелі ў неба у розных беларускіх мясцовасцях. Нацыянальныя сцягі ды нават вершнік быццам з пагоні на кані ў цэнтры сталіцы. Былі тысячы беларусаў і гонар, годнасць і гарачае сэрцы. На жаль, не абышлося без аўтазакаў і затрыманняў. Больш за 20 чалавек у спісах праваабаронцаў. Пачынаем падсумаванне інфармацыйнага тыдня. Сергей Пацасонны, вітаю спадарства. На пачатак сённяшні дзень за некалькі хвілінаў разам з Дзіянай Радкевіч. Гэта ще не значить конец, і хотя у конвульсіях край, рано вставать смерть. Яшчэ не развіднела, а людзі ўжо выйшлі гуляць. Нядзельная раніца традыцыйна пачалася з пратэстаў. Ужо звыклая для гараджан нядзельная карціна ў Менску, калоны з тэхнікі, якія сцягваюцца ў горад. Выходзіць гуляць сёння заклікаў толькі Павел Латушка. Протест остается главным нашим оружием, которое очень боится власть. Поэтому она так истерично и жестоко пытается его подавить. Но именно благодаря вашему протесту система расшатана, разбалансирована. Адно з адрозненняў сённяшніх маршаў бел-чырвона-белыя балёнікі, якія запускалі пратэстоўцы. Марш адбыўся не без святочнага настрою. Я за новую Беларусь. Мои друзья поддерживают эти движения протестные. Я не могу остаться в стороне, и я солидарен с ними. Надо, чтобы протесты сохранялись. Но это уже не остановить. Падтрымліваю, трэба перамен. Перамен, прагнуць мільёны вачэй. Перамен, грукаюць сэрцы хутчэй. У нашым смеху ды ў нашых слязах і пульсацыі вен. Перамен, хутчэй перамен. Застрашыць беларусаў тыя, хто трымае сёння ўладу, спрабуюць і праз змены ў заканадаўстве. Вырастуць штрафы, павялічыцца адміністрацыйны арышт, нават да 30 дзён. А таксама з'явяцца грамадскія працы, і гэта ці не крок у нейкі канцлагер. У сераду Палата прадстаўнікоў прыняла ў другім чытанні новы кодэкс аб адміністратыўных правапарушэннях. Хрысціна Чарняўская. У кастрычніку журналістка Алена Донар правяла за кратамі 30 дзён запар на падставе двух пратаколаў паводле артыкулу 23.34 Кодексу аб адміністрацыйных правапарушэннях. Першыя 15 Алена атрымала нібы за ўдзел у жаночым маршы 26 верасня. Другі такі ж тэрмін ёй прызначылі за акцыю 6 верасня. Найбольш складаным, прызнаецца нашая калега, была адсутнасць сувязі звонку. Такой весь час у тебя напруживание. Ты не упэўнены там і да апошняга дня я не верыла, што я магу выйсці. Другое, гэта хутчэй за ўсё разуменне, што гэты месяц, які ты там прасцеў, гэта проста згублены час, то бок яны цябе забралі проста месяц твайго жыцця ні за што. Цяпер жа, згодна са змяненнямі, якія чакаюцца ў кодексе аб адміністрацыйных правапарушэннях, за паўторны пратакол паводле народнага артыкулу змогуць прысудзіць адразу да 30 сотняў арышту ці штраф памерам да 5400 рублёў. Праваабаронца Тамара Сідарэнка лічыць такія змены у прынцыпе адпаведнымі сітуацыі ў нашай краіне.
Административный кодекс предусматривает такие серьезные нарушения, как и хулиганские действия, и нарушения там, в быту, в электро, в газовом хозяйстве, в электро. Во всей нашей жизни действует административный кодекс за любое нарушение. И вот оказывается самым страшным нарушением, самым опасным, судя по наказанию, признано как раз-таки участие в несанкционированных массовых мероприятиях. І гэта не адзінае новаўвядзенне, прынятае палатаю прадстаўнікоў у другім чытанні 18 снежня. Гэтак з'яўляецца новы від пакарання ў выглядзе грамадскіх працаў. За здзяйсненне некалькіх адміністрацыйных правапарушэнняў максімальны тэрмін арышту павялічваецца з 25 до 30 сотняў. З артыкулу 23.34 наогул выключаецца такая мера пакарання, як папярэджанне. Павялічваюцца і памеры штрафаў. Максімальны за ўдзел у несанкцыянаваным мерапрыемстве ўзрос з 810 рублёў до 2700. Такую ж суму давядзецца плаціць за непадпарадкаванне міліцыянтам, а за абразу службовай асобы ў інтэрнэце могуць пакараць на суму до 5400 рублёў. Вот эта жесткость, на мой взгляд, она не обусловлена справедливостью. Здесь прежде всего, забыта статья 23 Конституции и Международный пакт о гражданских и политических правах. Это два документа основных, на которые должен равняться и кодекс, и все остальные законы. Для большасці еўрапейскіх краінаў не характэрная практыка караць чалавека за ўдзел у масавым мерапрыемстве, а атрыманне дазволу на правядзенне мае заяўляльны прынцып. Пакуль чалавек, удзельнічаючы ў масавым мерапрыемстве, не парушае іншае заканадаўства, ён там не знаходзіцца ў стане алкагольнага ап'янення, ён там не збівае тых, хто вакол, яго няма за што караць. Усе змяненні могуць набыць моц пасля падпісання дакументу Лукашэнкам, выдання адпаведнага закону і публікацыі яго на нацыянальным прававым інтэрнэт-парталі. Як падкрэслівае праваабаронца Тамара Сідарэнка, з улікам таго, як хутка праводзіўся нарматворчы працэс, чакаць гэтага моманту не давядзецца доўга. Хрысціна Чарняўская, Белсад. А мы, спадарства, працягваем падсумаванне інфармацыйнага тыдня. Цуд на раство. Са слязамі радасці на вачах вярнуўся ў Беларусь мітрапаліт Менска-Магілёўскі Тадэуш Кандрусевіч. Яму, беларускаму грамадзяніну, забаранілі ўезд на радзіму яшчэ 31 жніўня, а пазней Александр Лукашенко заявіў, што Кандрусевіч ездзіць у Польшчу па інструкцыі знішчэння Беларусі, а гэта, маўляў, не дазволена. Раптам, паводле словаў міністра замежных справаў Владзіміра Макея, узурпатар змяніў меркаванне. Нібыта выключна з павагі да просьбы папы Францішка. Мітрапаліт вярнуўся ў архікатэдральным касцёле Найсвяцейшай імя Марыі, ён узначаліў імшы пастэркі. Вернікі віталі Тадэуша Кандрусевіча авацыямі, а таксама прайшоў брыфінг для журналістаў. Gdzie by ja nie był, gdzie by ja nie służył, jak świętary biskup, ja zawsze pamiętam Białorusi, bo to moja батьківщина. I wiecie, kiedy naprzykład listopada ja był w Wilnie na uroczystości Bożej Matki Ostrobramskiej. Ja każdy rok tutaj jeżdżę na te uroczystości i tam tak samo jest święta msza na białoruskiej mowie podczas tych uroczystości. Wiadomo, że w tym roku było mniej ludzi, ale powiedzcie mnie było wiele składane promulacji. Ja pierwszy raz zobaczył swoich ziemniaków. Ja pierwszy raz zobaczył tych ludzi, którzy przyjechali tam, albo tych, Białorusy, którzy żyją w Litwie, którzy chcieli spotkać się z biskupem, chcieli razem z nim modlić. I сегодня, когда я все межу, я попросил Кировцу встать, я стал на колени, подяковал Богу за вертание, поцеловал землю. Это моя земля. Я вырос отсюда, я хочу тут быть, я хочу тут служить. И николи не выступал супротив Беларуси, завжди боронил интересы Беларуси и буду это чинить далее. Тым часам працягваецца гульня з Расіяй са скокамі ў эканамічную пастку. Афіцыйны Менск дамовіўся з суседкаю аб продажы нафты на лета. Неафіцыйна пра гэта агенцтву Reuters паведамілі крыніцы, знаёмыя з хадою перамоваў. Што праўда, зніжак не будзе, але і кошт
и объем продажу российской сыравіны у нашу краіну застануцца нязменнымі. Цяперашняя цана складае прыкладна 90% ад сусветных коштаў, распавёў эканаміст Ярослав Романчук. Нафтавыя бароны зноў робяць свой гешэфт, а ўсё астатняе і палітыка, і інтэграцыя, усе гэтыя размовы наконт супрацы, яны застаюцца на паперы. Так што Беларусь як нафтавы эмірат, ён безумоўна страціў сваю увагу, якую меў там на 2000-е годы, але зноў гэта будзе нейкая крыніца даходаў, не такая, як хацелі бы беларускія ўлады, таму што па нафтаму, вось па падаткаваму манеўру Беларусь нічога не атрымала. Паводле крыніцаў інфармагенцтва Reuters адбылося некалькі тураў перамоваў. Белнафтахім дамагаўся зніжэння цаны на нафту. Шэраг расійскіх экспарцёраў наадварот выступалі за яе павелічэнне. З беларускага боку таксама нагадалі пра кампенсацыю шкоды за пастаўленую на мазырскі НПЗ брудную нафту. Аднак гэтае пытанне, як і кампенсацыя за ўведзеныя ў Расіі падатковы манеўр, засталося без узгаднення. Дзеля забеспячэння магутнасці беларускіх нафтаперапрацоўчых заводаў нашай краіне трэба каля 18 мільёнаў тонаў нафты на год. Паводле экспартнага плану нафты ў першым квартале 2021 Расія адправіць у Беларусь 4,5 мільёны тонаў. І спадарства пытанняў, што гуляе Александр Лукашенко і ці гэта апошняя партыя, калі можна на адную карту паставіць усё, а таксама ці старыя метады ва ўсіх гэтых дзеяннях спрацуюць. Гэтае і іншае пытанне скірую да Александра Класкоўскага, вядомы палітычны аглядальнік ужо на сувязі. Вітаю вас. Добрый вечер. Спадару Александр, дамова па нафце хіба не надта аптымістычная. Не падвысілі, але ж і не абнізілі коштаў. Так, сапраўды, я б тут яшчэ дадаў, што днямі і наконт газу бакі дамовіліся таксама, і беларуская Мінэнерга так даволі туманна паведаміла, што цана амаль што такая, як і ў 2020 годзе. Цямняць, бачыце, это ўжо стыль такі, як і з каранавірусам, як і з усімі рэчамі, але, мяркуючы па ўсім, ва ўсякім разе, Расія не задрала цану ні на газ, ні на нафту. Так что я бы сказал так, что Москва надто не ірвецца падтрымліваць Лукашенку, бо ён для яе стаў не вельмі перспектыўным партнёрам, але і валіць яго ў эканамічным плане, прыціскаць вось гэтымі эканамічнымі вагарамі таксама Расія не хоча, бо калі Путін тады вось ад пачатку пасля выбараў падтрымаў Лукашенку, ён трапіў у пэўную пастку, і Лукашенко цяпер гэтым карыстаецца. Ён разумее, што Москва, Кремль хоць і не вельмі яго любяць, але не бачаць нікога іншага, і яны баяцца ствараць тут нейкі хаос эканамічны ў Беларусі, бо гэта падштурхне зноў палітычныя забурэнні, і можа адбыцца вось тая каляровая рэвалюцыя, якой аднолькава баяцца і Лукашенко, і Путін. Таму тут два аўтарытарыі сапраўды ў адной лодцы. У адной лодцы, але што з беларусамі? Ці тут увогуле беларусы нікому не цікавыя? Бо ўсё ж такі, аб'ектыўна Александр Лукашенко не мае падтрымання большасці беларусаў. Калі казаць пра пазіцыю Масквы, яна няшчырая, мякка кажучы, таму што з аднаго боку, глядзіце, Масква нібыта падштурхоўвае Лукашенку, нагадвае увесь час там і міністр замежных спраў Сергей Лаўроў, і Дмітрий Пяскоў, спікер Пуціна, і іншыя некаторыя там расійскія спікеры увесь час нагадваюць, што вось жа Лукашенко паабяцаў правесці канстытуцыйную рэформу, паабяцаў зладзіць дыялог з народам. Які дыялог, дык мы добра ведаем, як ён схадзіў да гэтых палітвязняў у СІЗА КДБ, а збольшага гэты дыялог у двукосці ён дручкамі на вуліцах вядзецца з тымі, хто хоча сапраўдных перамен. Але збольшага Маскву гэта яны, можа, і хацелі б на нейкага меней скандальнага, меней таксічнага хаўрусніка яго замяніць, але
сам Лукашенко гэта не хоча і попробуй яго скалупні. Москва пры тым, што ў яе вагары тэарэтычна ёсць, насамрэч вось з тых прычынаў, пра якія я раней сказаў, яна яго скалупваць наўрад ці будзе. Будзе крывіцца Пуцін, але зноў будзе сустракацца і будуць дзяўбці пра тую самую братнюю інтэграцыю. Вось, уласна, вяртаючыся да пратэстаў, якія і сёння досыць актыўна адбываліся, хаця і ў змененым фармаце. Калі глядзім на іх, то вось кіраўнік менскага АМАПу досыць для сябе аптымістычна сказаў пра тое, што яны адбываюцца цяпер толькі ў тэлеграм-каналах. А што б сказалі вы? Ну, гэта не зусім так, таму што дастаткова выйсці ў краму па хлебу, моўна кажучы, і з вялікай імавернасцю натрапіш на нейкую чарговую калону, на гэтыя такія партызанскія, так бы мовіць, фарматы барацьбы. Усё гэта працягваецца, усё гэта відавочна, прычым вось і ў спальных раёнах, я ў адным з такіх раёнаў жыву, таму командир менскага АМАПа Балаба пакуль што выдае жаданае заізнае. Так, фармат змяніўся, маштаб, магчыма, не той, што быў раней. Ну, гэта было чакана, эксперты гэта прадракалі. І тут не дзіва, бо збегліся адразу некалькі чыннікаў. Гэта і холад, гэта і рэпрэсіі, гэта і пандэмія, гэта і псіхалагічная стомленасць. Гэтым нічого страшного няма, што на нейкі час нібыта вось заціхаюць гэтыя пратэсты, ці ва ўсякім разе змяняецца іх маштаб. Я думаю, што гэта перадышка можа пойдзе і на карысць, а насамрэч незадаволенасць людзей нікуды не падзелася. За гэты год яны значна пасталелі, яны сталі болей салідарныя, яны навучылі час аднаго прачуваюць і, на жаль, я думаю, рыхтуюцца сапраўды вельмі сур'ёзна, не будуць грэбаваць ніякімі сродкамі. Таму вось мы бачым, што з аднаго боку рэжым не уяўляе сабе іншых варыянтаў, акрамя як закручваць гайкі, а з іншага боку народ таксама не гатовы змірыцца з гэтай паліцэйшчынай і хоча прагне перамены. Многія спадзяюцца, мы бачым, што пажаданні навагоднія і калядныя шмат у каго менавіта палітычныя і менавіта звязаныя з тым, каб нарэшце надышлі ў Беларусі вось гэтыя вялікія чаканыя перамены. Сапраўды, вось гэтыя навагоднія жаданні аб'ядноўваюць многіх беларусаў. Вы гаворыце пра паліцэйшчыну. І вось тут таксама узгаданы ўжо Балаба заклікае са зразуменнем ставіцца да прапускнога рэжыму. Што гэта за новаўвядзенне? У нас што вайсковае становішча, бо межы ўжо часткова зачыненыя, таксама ёсць шэраг абмежаванняў, цяпер нейкі прапускны рэжым. Таксама людзі ў чорным у масках патрулююць, некаторыя раёны кантралююць пад'езды. Гэта, ну так, ведаеце, нават не ў размоўнай мове. Мы ў нейкім кірунку ідзем у краіну-лагер, і калі ідзем, то на якім этапе? Так, сапраўды. Вось у гэтым плане крэатыў якраз працуе у кіроўнай вярхушкі, у сілавікоў, выдумляюць усё новыя абмежаванні, хоць, здаецца, ўжо болей няма чаго ўжо знішчаць. І так усе правы і свабоды практычна знішчаны, але закручваюць гэтыя гайкі ўсё мацней, і гэта, я думаю, не мяжа. Ну, людзі проста не ведаюць іншых метадаў. Хаця мне здаецца, што ўжо там і Лукашенко, мусіць, чухае патыліцу, і яму дакладваюць, якія невясёлыя, мякка кажучы, эканамічныя чакаюць перспектывы. Ну і з рэпрэсіямі ён усё ж такі разумее, што можна вось так, закручваючы гайкі, і сарваць разьбу. А самае галоўнае, што ціснуць на яго і вонкавыя, знешнія гульцы. Падціскае па-свойму і Расія, хоць у яе свая специфіка і свае інтарэсы. Ну і Захад усё ж такі пакрысе узмацняюцца заходнія санкцыі. Я думаю, што пачынае патрохі лавіраваць Лукашенко. Вось мы бачым, быў сюжэт якраз перад нашай гутаркай пра тое, што мітрапаліт Кандрусевіч вярнуўся ў Беларусь. Пачынаюцца, напэўна, нейкія гульні і на еўрапейскім кірунку, бо калі згадаць ранейшыя адлігі ў дачыненнях з Захадам, з Еўропай, то менавіта праз Ватыкан
Ватыкан, двойчы Лукашенко спрабаваў вось так уехаць у Еўропу, карыстаючыся тым, што Ватыкан гэта ўсё ж такі не частка еўразвязу, што ён вядзе аўтаномную палітыку, і папа любых грэшнікаў можа прымаць. Таму я думаю, што ўжо трохі ў гэтым кірунку пачынаюць мазгі ў кіроўнай вярхушкі працаваць. Вяртанне мітрапаліта Кандрусевіча, калі ўжо ўзгадалі гэтую тэму, гэта ўсё ж такі лічыце, што это гульня, не саступка Лукашэнкі? Ну, у пэўнай ступені трэба аддаць належнае. Я гляджу вось у сацыяльных сетках процілеглыя меркаванні. Хтосьці мяркуе, што гэта Ватыкан пайшоў на нейкую непрыгожую гульню з рэжымам. А я думаю, што ўсё ж такі тут Ватыкан паказаў сябе з лепшага боку, таму што ён, ну, кажучы такой свецкай сленгавай мовай, не здаў свайго чалавека, не здаў Кандрусевіча, таму што калі прыязджаў вось спадар Гуджэроці нядаўна, спецпасланнік папы Рымскага, дык была такая версія, што ён абмяркоўвае нейкую кандыдатуру наўзамен Кандрусевіча. Але ўсё ж такі аказалася, што Ватыкан змог пераканаць, што трэба, каб вярнуўся Кандрусевіч у краіну, і гэта вялікі сімвал, гэта, я думаю, вялікі знак такі для вернікаў і для ўсіх тых, хто змагаецца за перамены. Знак таго, што ўсё ж такі можна дамагацца нейкіх пакуль што лакальных мэтаў, а потым можна будзе дамагчыся і большых мэтаў. Спадару Александр, мы будзем завяршаць нашу размову. Адно вельмі кароткае пытанне і вельмі кароткі адказ. Владзімир Путін сказаў пра тое, што будзе вакцынаваны ад каронавіруса, а Лукашенко ўсё ж такі адмовіўся ад вакцынацыі. Гэта што, прыкмета цвёрдага арэху Лукашэнкі? Ну, хто яго ведае, можа насамрэч насуперак таму, што носяцца з гэтай вось расійскай вакцынай, насамрэч, можа, у Лукашэнкі няма вялікага даверу да яе, і ён думае, ад граху падалей, лепей можа абысціся і без гэтага падарунку ад усходніх сяброў. Але хоча гэты падарунак для ўсіх беларусаў. Дзякую вам за гэтую размову. Александр Класкоўскі, вядомы палітычны аглядальнік, быў з намі на сувязі. Мы ж працягваем. Ходзіш на пратэсты, трапляеш у базу пратэстоўцаў. Міністэрства ўнутраных справаў хваліцца, што стварыла такую сістэму. Што важна, у базу трапляюць не толькі затрыманыя, але і ідэнтыфікаваныя асобы. Гэта карная сістэма адказвае на адзіную кнігу рэгістрацыі злачынстваў, забываючыся, аднак, што кроў мірных людзей з іх рук не змыюць аніякія застрашванні. І злачынствы прадстаўнікоў гэтак званых сілавых структураў трапляюць у адзіную кнігу, якая ўвесь час пашыраецца. А што пра гэта і пра гэтую кнігу думаеце вы, жыхары Менску? Данная кніга патрэбная, пакуль не будзе наладжана пераслед усіх злачынцаў. Если они пришли с повинной, то как бы пускай будут. Все-таки это не отягчающие обстоятельства. Хочется какой-то справедливости, в конце концов, чтобы это не просто так закон работал в одну сторону, а работал как бы на две стороны. Надо знать лицо этих убийц, и все. Доказы. Это основное, на чем можно, на что можно реагировать. Один бок кажет одно, другой бок кажет другое. Я, будем так казать, нейтральный. Что зробили з народом, обов'язково треба, каб было наказано. Обов'язково. Так нельзя оставлять. Но, может, немножко поймут люди, что так делать нельзя. Может быть, они немножко включат свои мозги при этом. Пускай будет книга. Но хотя такие люди не читают книг, как вы понимаете. Мне так кажется. Интернет все помнит. Все просто. Сейчас век цифровых технологий. Все можно записать. И за все преступления всем придется ответить. Абсолютно верно. Если нарушили закон, неважно, будь ты с коркой милиции или без, придется за это отвечать. Это должны разбираться правоохранительные органы. Им не нужно мешать. Вот все, что я могу ответить. Любая информация тоже может быть фейковая, как с той стороны, так и с этой. Я не поддерживаю буллинг. Преследование это очень... это понятно, для чего эта книга. Чтобы мешать им в нормальной... не в нормальной жизни, а мешать им жить просто.
Я не поддерживаю это, я считаю, что должно быть все решено через суд. Усё гучней пра далейшы лёс Беларусі загаворваюць у кантэксце Крамля. Масква не жадае страчваць уплыву з Лукашэнкам ці без яго. Таксама Крэмль можа рыхтаваць у нашай краіне палітычныя сілы, якія выступяць супраць Лукашэнкі, але за інтэграцыю з Расіяй. У рукі расследавальнага выдання «Інсайдер» трапілі дакументы з планамі адміністрацыі прэзідэнта Расіі, и протягнет тему Ярослав Стешек. Российское выдание «Инсайдер» не один раз расследовало и публиковало информацию, незручную для Кремля, якая потом знаходила подтверджение. Цяперашняя публикация «План Б» заснаваная на злітай перапісцы кіраўніка управления президента России у международных и культурных сувязях генерала службы знешняй выведки Владимира Чарнова. Сярод документаў вераснёвая стратэгія працы ў Рэспубліцы Беларусь, дзе прапаноўваецца атрымаць уплыў над новымі палітычнымі сіламі Беларусі, перадусім апазіцыяй, стварыць грамадска-палітычны рух, з якога выйдзе 1200 прарасійскіх кандыдатаў на парламенцкія выбары, і сфармаваць падкантрольныя Крамлю сеткі медыяў, блогаў і рэгіянальных лідараў. Месца ў планах Крамля для Лукашэнкі проста не знайшлося. Ён узгадваўся гэтых дакументаў выключна ў кантэксце таго, што ён не папулярны лідар. Сапраўды, ужо ў кастрычніцкай справаздачы генерал Чарноў сведчыць, што ў Беларусі расце масавая і глыбінная незадаволенасць Лукашэнкам, якая распаўсюджваецца ў народзе насуперак дзеянням сілавікоў і адміністратыўнага апарату. Таму генерал прапаноўвае стварыць палітычную партыю супраць Лукашэнкі, але за Расею. Если до руководителей Российской Федерации донесут, что Лукашенко не выгоден им, и, конечно, физическое устранение такое, теоретически это возможно. Если Россия поможет свергнуть режим, то, скорее всего, потому что, а для чего им нам помогать? Чтобы поставить удобного для России человека. Мы не хотим жить как в России, мы не хотим жить на постсоветском пространстве. Вариантов у них немного. Либо как-то согласовывать свои действия с белорусским народом, либо получить врага, так сказать, на ближайших десятилетия. «Інсайдер» публікуе і устаноўчую праграму прарасійскай партыі «Права народа» у стадыі распрацоўкі. У ёй поўна правак аўтарства Мікіты Лагавога. Як піша выданне, гэты малады чалавек актыўна стварае імідж апазіцыянера, пры тым, што з'яўляецца сынам Івана Лагавога, беларуска-расейскага бізнесоўца, які ўваходзіць у палітычны клуб партыі «Единая Россия». Клуб «Центр социально-консервативной политики» паслядоўна выступае за паскарэнне беларуска-расейскай інтэграцыі. Таких документаў і праектаў можа быць дзясяткі, калі не сотні. Вось гэтыя актывісты, румолаўцы, я бацькаўцы ў тым ліку, яны зараз выдумляюць розныя партыі, арганізацыі, пасылаюць гэта сваім кантактам у Расіі, спадзяючыся атрымаць падтрымку фінансавання. Пры гэтым у якасці партнёра ў дакументах не згадваецца сённяшні наймацнейшы актыў палітычнай апазіцыі. Лукашенко змог пераканаць Крэмль, што ўсе ягоныя праціўнікі фігуры захаду, мяркуе Ігор Ільяш. Не было ніякіх падстаў казаць пра то, што Калеснікава, ці Ціхановская, ці Бабарыка, яны нейкім чынам могуць разглядацца як празаходнія кандыдаты. Але яны, канешне, па факце тая ж Ціхановская стала празаходнім палітыкам проста вымушана, таму што яе выгналі з краіны, таму што сам Крэмль яе назваў празаходнім палітыкам. Следчы камітэт Расіі нават абвесціў Святлану Ціхановскую ў крымінальны вышук, але у генерала Чарнова выйшаў пракол нават з тымі, каго ў злітых крамлёўскіх дакументах запісалі ў прарасейскі актыў. Старшыня Рэспубліканскага саюзу прамыслоўцаў і прадпрымальнікаў Александр Швец, сузаснавальнік бізнес-школы ІПМ Павел Данейка абверглі свой удзел у гэтых працах ды знаёмства з прадстаўнікамі адміністрацыі Пуціна. Неясна, як трапіла ў прарасейскі спіс і аб'яднаная грамадзянская партыя. Партия, которая последовательно выступала и выступает против подписания 31-й, 32-й, 33-й карты. Она не может быть ресурсом
вот этих политтехнологов. Як кажуць эксперты, зліты план мог быць і заяўкай на асваенне вялізнага бюджэту, але ён пацвярджае, што Расія спрабуе ўмяшацца ў падзеі ў Беларусі, між іншага навязваючы Александру Лукашэнку канстытуцыйную рэформу з захаваннем ягонай улады да моманту, калі яго можна будзе прыбраць. Ярослаў Сцешык, Белсат. Шмат пытанняў выклікаюць вось такія матэрыялы і шмат пытанняў на лініі Москва-Менск, і з імі, між іншага, скіруемся да Паўла Латушкі, сябра прэзідыуму Каардынацыйнай рады, ўжо цяпер з намі на сувязі. Добрый вечар. Добрый вечар. Спадару Павел, вось калі глядзіце на тое, што апублікаваў інсайдер, непакоіць, гэта злітыя дакументы ці гэта планавы ўкід Крамля? Мне падаецца, што гэта хутчэй за ўсё кантраляваны інсайт, было ці не было такая падыход, такая апрацоўка з боку адміністрацыі прэзідэнта Расійскай Федэрацыі можа пацвердзіць альбо абвергнуць сама адміністрацыя прэзідэнта Расіі. Я думаю, што і важна, каб і журналісты пыталіся менавіта ў тых, хто з расійскага боку пазначаны за ініцыятараў распрацоўкі такога плану. Выключаць таксама, што такі план ёсць, я думаю, што гэта рэальна. Чаму быў кантраляваны інсайт, чаму быў кантраляваны як бы падача гэтай інфармацыі ў сродкі масавай інфармацыі. Всё ж такі Расія бачыць і аналізуе сітуацыю ў Беларусі, яна бачыць, што імідж Расіі ў вачах беларусаў у большасці і перадусім у тых, хто актыўна выступае за перамены, ён змяняецца ў горшы бок, неаднойчы мы пра гэта казалі, і менавіта паказваючы гэтым планам, Расія хоча прадэманстраваць, што она не забылася пра Беларусь, не забылася пра беларускую справу і плануе ажыццяўляць некаторыя дзеянні, ці канкрэтныя дзеянні ў гэтым накірунку. Найбольш станоўчы момант, я думаю, што для беларускай грамадскасці гэта той, што ў гэтым плане няма Лукашэнкі. Расія не адводзіць яму аніякай ролі. Мы раней казалі, што існуе як бы тры сцэнары развіцця падзей. Гэта расійскі, другі гэта Лукашэнкі, уласна, а трэці гэта беларускага народу. Што тычыцца інструментаў, якія прапаноўваюцца выкарыстоўваць у рэалізацыі гэтага плану, вось тут узнікае шмат пытанняў. Перадусім, гэта стварэнне групаў уплыву, гэта рэсурсныя базы, ствараць інфармацыйныя структуры, кантраляваныя сродкі масавай інфармацыі, грамадскія арганізацыі і нават партыю. Калі як дыпламат, я думаю, што і не трэба тут быць дыпламатам, гэта непасрэдна дэманструе о планах умяшальніцтва ўнутранай справы суседняй краіны. Тут існуе некаторая супярэчнасць. З аднаго боку, частка беларусаў, беларускае грамадства кажа пра тое, што Расія павінна ўмяшацца ў беларускую справу і дапамагчы, каб Лукашенко зышоў ад улады. Другая частка беларускага грамадства ўвогуле не уяўляе сабе такі сцэнар і лічыць, што ніхто не мае права ўмешвацца ў беларускую справу, і менавіта толькі беларускі народ павінен гэта вырашаць. Але я думаю, што вось менавіта пры першым сцэнары, калі мы пры першым варыянце, калі беларусы кажуць, што Расія можа ўмешацца ў ўнутраныя справы Беларусі, то тут ёсць ліміт для Расіі. І ліміт гэты пазначаны толькі адным: не дапамагаць нелегітымнаму Лукашэнку. Калі не ажыццяўляць яму дапамогу з боку Расіі, то яго гадзіны пры ўладзе перайдуць у хвіліны, і ён перастане існаваць як асоба, якая яшчэ фармальна і нефармальна выконвае нелегітымна ўладу ў нашай краіне. Іншае пытанне – гэта вось міжнароднае пасярэдніцтва. І тут Народнае антыкрызіснае ўпраўленне аднойчы казала, што тут трэба выкарыстоўваць менавіта інструменты дыялогу. І інструменты дыялогу могуць удзельнічаць як Расія, так і Еўрапейскі Саюз, краіны якога, як і Расія, з'яўляюцца сябрамі Арганізацыі па бяспецы і супрацоўніцтву Еўропе. Мы прапаноўвалі неаднойчы стварыць стабілізацыйны план для Беларусі з удзелам як Расіі і Еўрапейскага Саюза. І тут гэта ўжо натуральны працэс, калі вырашае справу беларускі народ, але дапамагаюць міжнародныя пасярэднікі, якія фактычна з'яўляюцца гарантамі таго, што гэты план будзе рэалізаваны ў інтарэсах беларускага народу. Калі толькі адзін з партнёраў, Расія ці ЕС, тут, конечно, ёсць таксама некаторыя рызыкі. Толькі ЕС, будзе Расія перашкаджаць, калі толькі Расія, мы разумеем, што могуць быць некантраляванае развіццё ўнутранай сітуацыі ў краіне.
Спадар Павел, але таксама калі зазірнуць сёння ў сеціва і на тое, як і некаторыя эксперты, і таксама як некаторыя беларусы рэагуюць, скажем, і на каардынацыйную раду, і на Паўла Латушку таксама у тым ліку, то вельмі часта я лічу, што і вы таксама маеце доступ і таксама чытаеце гэта і бачыце, што гаворка ідзе, што вы таксама гуляеце пра расейскую гульню. Што б вы адказалі на гэтыя закіды, бо вельмі важна задаваць такое пытанне? Ну, па-першае, я не чуў пра тое, што я іграю ў расійскую гульню. Першы раз з вашых вуснаў гэта чую. Это па-першае, хацеў бы это абсалютна абвергнуць. Я заўсёды казаў з першага дня, як стаў членам прэзідыума Координацыйнага, гэта вельмі лёгка адсачыць па маіх каментарах і выказваннях. Яшчэ са жніўня ніколі не мянялася моя пазіцыя. Я прагматык, як прагматычны палітык, я здаю сабе справу, што 50% гандлёвага звароту паміж Беларусью і Расіяй, беларускага гандлёвага звароту, гэта наш гандлёвы зварот менавіта з Расійскай Федэрацыі. Ці ёсць на сённяшні дзень у Беларусі палітык, які скажа, што трэба пабудаваць мур паміж Беларусію і Расіяю і пазбавіцца магчымасці гандляваць у 50% ад усяго гандлю Беларусі з Расіяй. Да чаго гэта прывядзе? Я думаю, кожны чалавек, які мае магчымасці аналізаваць і рабіць высновы, ён гэтую выснову зробіць сам. Таму трэба менавіта будаваць адносіны так, каб побач з намі былі сябры, раўнапраўныя сябры, якія паважалі інтарэсы перадусім беларускага народу. І гэта неаднойчы я падкрэсліваў і казаў і паўтараю таксама сёння, што менавіта нашай пазіцыі антыкрызіснае ўпраўленне з'яўляецца рэалізацыя прабеларускага сцэнара з гэтых трох, зразумела, пры удзеле міжнародных пасярэднікаў. І вось тут мы разумеем, што да той моманту, як Расійская Федэрацыя будзе дапамагаць праз крэдыты, праз палітычныя кантакты, праз інфармацыйныя ўплывы ў адносінах да Лукашэнкі, ён будзе яшчэ мець магчымасці, ну, некаторыя, ўсё ж такі я не лічу, што гэта прынцыпова і канчаткова гарантуе яму захаванне пры ўладзе яшчэ доўгі час, будзе мець нейкія магчымасці кантраляваць уладу. Як толькі Расія зойме прабеларускую пазіцыю, беларускага народа менавіта, а не Лукашэнкі, вось тады і вырашыцца сітуацыя ў бок, хутчэй вырашыцца ў бок беларускага народа. Всё ж такі, як прагматык, я здаю сабе справу, што людзі хочуць перамены. Людзі хочуць перамен як мага хутчэй, хочуць, каб яны наступілі сёння. Калі мы гатовы гуляць у доўгую з Расіяй, з Захадам і гэтак далей, то гэта можа расцягнуцца на гады. Всё ж такі нам падаецца, што важна гэта пытанне вырашаць шмат хутчэй. І пры гэтым захаваць беларускую незалежнасць. Гэта таксама вельмі важна. Спадару Павел, канцэпцыя нацыянальнага прымірэння, гэта тое, чым вы таксама займаліся вось апошнімі тыднямі, збіралі прапановы па гэтай канцэпцыі. І калі гаварыць пра гэту канцэпцыю нацыянальнага прымірэння, гэта прымірэнне адной часткі грамадзянаў, якая служыць дзяржаве, і другой часткі грамадзянаў, якія зараз супрацьстаяць гэтай дзяржаве. Вось у гэтым кантэксце што павінна быць з Лукашэнкам, як вы бачыце паводле гэтай канцэпцыі? Ну, тут, я думаю, пытанне абсалютна яснае і зразумелае. Я адкажу не як палітык, а як юрыст. Ёсць шмат прыкладаў здзяйснення з боку Лукашэнкі злачынстваў, і ў адпаведнасці з дзеючым заканадаўствам ён павінен быць прыцягнуты як грамадзянін Беларусі да адказнасці. Да крымінальнай ці іншай гэта будзе залежыць праз працэдуру адкрытага судовага разгляду, праз працэдуру правядзення следства, збору фактаў, прадстаўлення гэтых фактаў. Ніхто не збіраецца нікога на кавалкі рваць, як кажа заўсёды гэта Лукашенко. Мы хочам пабудаваць новую Беларусь, якая будзе пабудавана на падставе права, закона, правасуддзя, калі ўсе працэдуры будуць зразумелыя, ясныя і выконвацца ў адпаведнасці з заканадаўствам, а не воляй адной ці некалькі асобаў. Фактычна сёння мы маем правы дэфолт, бо адна асоба падмяніла сабой канстытуцыю, выбарчы закон, крымінальны кодекс, адміністратыўны кодекс і гэтак далей. Толькі вуснымі даручэннямі альбо пісьмовымі указаннямі ён фактычна прымае рашэнне, хто будзе несці адказнасць, а хто не будзе несці адказнасць. Так што гэта, напэўна, трэба змяніць, а гэта з'яўляецца прыкладам таго, што гэта асоба здзяйсняе злачынствы. Ён парушае дзеючае заканадаўства і канстытуцыю нашай краіны.
Але мы павінны таксама разумець, што у дзяржаўным апараце ёсць здаровая частка дзяржаўнага апарата. Частка з іх выказала сваю незгоду з рэжымам, перайшла на бок народу. Частка з іх не зрабіла гэта публічна, але ўсё ж такі захоўвае патэнцыял такога кроку, і мы з ёй працуем у антыкрызісным управленні. Што тычыцца агульнай ініцыятывы каардынацыйнай рады, гэта таксама накіравана на тое, каб падкрэсліць, што адказнасць будзе індывідуальная і што адказнасць не будзе групавая, што мы не збіраемся рабіць, як бы зараз так абмяркоўваецца ў каардынацыйнай радзе, нейкія ілюстрацыі. Плануецца, што будзе ажыццяўляцца менавіта працэдура прымірэння праз прыняцце адпаведнага заканадаўчага акта, які можа прадугледжваць як публічнае заўвагі, публічнае парицанне альбо таксама звальнення з працы. Што тычыцца тых асобаў, якія здзейснілі крымінальныя альбо адміністратыўныя правапарушэнні, то тут будуць дзейнічаць адпаведныя нормы адпаведнага заканадаўства. Галоўнае, каб усё было паводле закону, а злачынцы сапраўдныя былі пакараныя. Дзякую вам за гэтую размову. Павел Латушка, сябра прэзідыуму каардынацыйнай рады, быў спадарства з намі на сувязі. І вось навіна з апошняй хвіліны чэмпіянату свету у Беларусі па хакею у 21 годзе, магчыма, не будзе. Міжнародная федэрацыя хакею хоча перанесці яго з Менску. Такія апошнія паведамленні ў медыях з'явіліся на гэтую хвіліну. Як гэта будзе далей, безумоўна, будзем сачыць за падзеямі. Але хутчэй за ўсё, што чэмпіянат свету па хакеі, які меўся адбыцца на летась, будзе перанесены. Галоўнымі ворагамі ўлады зрабілі незалежных журналістаў. Пад варту на гэтым тыдні трапілі 5 прадстаўнікоў прэс-клубу. Гэта старшыня Юлія Слуцкая, а таксама Сергей Альшэўскі, Алла Шарко, Сергей Якупаў, Пётр Слуцкі. Яны усе праходзяць падазраванымі па артыкуле аб ухіленні ад выплаты падаткаў, асабліва буйных памерах. У офісе арганізацыі і кватэрах прадстаўнікоў прайшлі ператрусы. Вобшукі адбыліся і ў іншых работнікаў незалежных медыяў у сталіцы ды рэгіёнах. Юлія Лабанова. Журналісты і не толькі ведаюць прэс-клуб «Беларусь» як пляцоўку, дзе праходзяць дыскусіі на грамадска важныя тэмы, трэнінгі і майстар-класы па журналістыцы. Яшчэ прэс-клуб маніторыў працу медыяў. Аднак сёння вывучалі дзейнасць ужо самой арганізацыі. Першую затрымалі заснавальніцу і старшыню прэс-клуб «Беларусь» Юлію Слуцкую проста ў аэрапорце па прыбыцці ў Менск. Ждала ее там около 40 минут, часа. Вот, она не вышла. Потом приехали, как выяснилось, ее повезли домой, дома провели обыск. Человек 10 в штатском. Подогнали потом бус и увезли ее, как мне сказали, в ДФР. У дэпартамент фінансавых расследаванняў для паказанняў забралі і іншых кіраўнікоў прэс-клубу. Ужо пазней камітэт дзяржкантролю згадаў, што арганізацыю правяраюць на падаткі і грошы, атрыманыя з-за мяжы. Аднак найперш завіталі ў памяшканні, дзе медыйнае аб'яднанне арандуе офіс. Гэта завод «Гарызонт». Прыйшлі дадому з ператрусамі да менеджераў Сергея Якупава і Сергея Альшэўскага. У апошняга паводле сваякоў забралі карткі і працоўны ноутбук. А ў кватэры праграмнай дырэктаркі прэс-клубу Аллы Шарко выламвалі дзверы. Паведаміць пра здарэнне яна паспела ў Беларускую асацыяцыю журналістаў. Улады вельмі рэзка рэагуюць, калі нейкая арганізацыя становіцца паспяховай, калі яна пачынае публічную кампанію, калі яна пачынае такія спецпраекты, як прэса пад прэсам, якую робіць прэс-клуб апошнія некалькі месяцаў. Сапраўдная прычына, канешне ж, у гэтым націснуць на арганізацыю грамадскага сектара і, магчыма, паказаць захаду адказ на заходнія санкцыі. На якой падставе праводзілі аператыўныя дзеянні, працаўнікі праваахоўных органаў не патлумачылі. Паводле месца жыхарства Аллы Шарко праз 10 хвілінаў пасля сігналу прыехаў адвакат Сергей Зікрацкі. Аднак увайсці ў кватэру не ўдалося. Яго папросту выставілі, не даўшы тлумачэнняў. Покажите мне удостоверение, что вы сотрудник. Покажите мне удостоверение, что вы сотрудник. Будьте добры, находите здесь.
Я не знаю, что там происходит, мне только известно, что там происходят некие следственные действия. Могу предположить, что наверняка это обыск, но точно мне неизвестно. Мне также неизвестно в отношении кого эти следственные действия проходят, потому что, насколько я понимаю, там как минимум 2 совершеннолетних человека. Тлумачэнняў не атрымалі і журналісты, якія прыехалі на месца падзеяў. Намеснік галоўнага рэдактара выдання «Наша Ніва» Андрэй Скурко, журналістка онлайнера Тацяна Шукевіч, журналіст медыазоны Антон Мардзіловіч, затрыманая ля дому, дзе жыве Алла Шарко. Усіх нібыта для правярання дакументаў адвезлі ў РУС маскоўскага раёну сталіцы, аднак пазней адпусцілі. Юлія Лабанова, Белсат. Не спыняецца пераслед журналістаў і заздаюцца спадарства за кратамі таксама і нашыя калегі Дар'я Чульцова, Кацярына Андрэева, якія таксама праходзяць па крымінальнай справе, паводле крымінальнага пераследу, на жаль. І ўжо цяпер з намі на сувязі Ігар Ільяш, журналіст, а прыватна муж Кацярыны Андрэевай. Добрый вечар. Вітаю. Ігар, як Каця, якія апошнія навіны, што мы маем? Вядома, насамрэч не шмат. Я на гэтым тыдні атрымаў толькі другі ліст за весь перыяд яе знаходжання за кратамі. І ў гэтым лісце яна ў прыватнасці піша, што не атрымлівае лісты ад мяне, што наше ліставанне абмяжоўваюць турэмныя цэнзары. Але між тым дадае, што атрымлівае вельмі шмат лістоў ад незнаёмых людзей, якія, вось як яна піша, літаральна укладаюць душу, там дасылаюць ёй нейкія вершы, нейкія малюнкі, то бок вельмі шмат яна адчувае гэтай салідарнасці ад менавіта незнаёмых людзей, але як бачна, вось менавіта перапіску со сваякамі, у прыватнасці са мной, ўсё ж ёй абмяжоўваюць. Па апошняй інфармацыі ёй больш не паўтараліся алергічныя прыступы, якія мелі месца на пачатку снежня двойчы. Гэта былі моцныя алергічныя прыступы, якія здымаліся толькі праз уколы ўнутрымышачна. На шчасце, яны пакуль не паўтараліся, і будзем спадзявацца, што так будзе і надалей. Сапраўды, вось гэтыя крымінальныя справы сталіся такім прэцэдэнтам для журналістаў сёлета, але, як аказалася, гэта не была кропка. І вось на гэтым тыдні прэс-клуб патрапіў, пад такую масаваную атаку, калі ажно 5 чалавек аказаліся за кратамі, узятыя пад варту, і зноў паўтараецца справа праваабарончага цэнтра «Вясны» Алеся Бяляцкага, калі таксама гаворка ішла пра вось невыплату падаткаў. Нібыта, безумоўна, бо ўсе разумеюць, што гэта нібыта. Улада бярэ новых закладнікаў, і калі так, то каму і паколькі будзе іх прадаваць? Улада, безумоўна, бярэ новых закладнікаў, і трэба, конечно, разглядаць гэтую сітуацыю з прэс-клубам у кантэксце нового пакета санкцыяў Еўразвяза. І я нагадаю, што гэтыя затрыманні адбыліся у хуткім часе пасля заявы Макея, што мы будзем адказваць сваімі санкцыямі, сваімі абмежаваннямі супраць тых, хто звязаны з нейкімі там амбасадамі або замежнымі фондамі. І ў гэтым сэнсе гэта працяг вось гэтай стратэгіі у Расіі, у пуцінскай Расіі гэтую стратэгію называюць «бомбіць Воронеж» у адказ на нейкія спрэчкі з Захадам. У нас гэта, ў прынцыпе, тое ж самае. Улады на ўзроўні вось прыватнасці міністра Макея неаднаразова ўжо заяўлялі, што фактычна у адказ на санкцыі будуць цярпець беларусы, што будуць супраць іх нейкія абмежаванні ўводзяцца, будуць супраць іх нейкія рэпрэсіўныя захады ўводзяцца. І гэта, безумоўна, логіка, безумоўна, тактыка тэрарыстаў. Афіцыйны Мінск дасылае такі месседж на захад, што, маўляў, у нас тут 9 мільёнаў закладнікаў, і калі вы будзеце на нас ціснуць, гэтыя людзі пацерпяць. Узятыя ў закладнікі журналісты, і не толькі журналісты, таксама вядомыя асобы, менш вядомыя асобы, абсалютна шараговыя грамадзяне, таксама часткова зачыненая мяжа на выезд з Беларусі. І вось гэтыя ўсе крокі, безумоўна, дэманстрацыя. Але ці ёсць пры такім прававым дэфолце нейкія рычагі ўплыву?
Ну, мне здаецца, што салідарнасць і пратэсты гэта тое, чым можа адказваць беларускае грамадства, і ў прынцыпе нічога іншага ў дадзенай сітуацыі не застаецца. Больш за тое, нават нягледзячы на нейкі спад пратэсту, які мы назіраем у канцы гэтага года, ўсё ж не трэба неяк расчароўвацца ў гэтых метадах, бо насамрэч хто, калі не беларусы, адстаяць свае правы, адстаяць свае правы жыць у прававой дзяржаве, дзе выконваюцца законы, дзе іх правы не парушаюцца. Таму, я думаю, беларусам насамрэч проста нічога іншага не застаецца, як працягваць выказваць салідарнасць, працягваць пратэставаць. Я думаю, што мы хутка будзем назіраць новую хвалю пратэстаў і салідарнасці. Я думаю, што пасля навагодніх святаў, асабліва бліжэй да вясны, мы будзем назіраць вось гэтыя працэсы ў новых маштабах. Ігор, вы таксама з Кацяй разам займаліся расследаваннямі шматлікімі у тэматыцы Донбасу, у тэматыцы Украіны. І вось у гэтым кантэксце таксама вельмі важнае пытанне беларускага Донбасу, між іншага, і таксама беркутаўцам, якія вось на гэтым тыдні зноў з'явілася інфармацыя, выплываюць у Беларусі. Яны не змаглі пазмагацца ва ўкраіне, яны пераехалі ў Беларусь і працягваюць змаганне супраць мірных беларусаў. Вось ты, як чалавек, які займаўся гэтай тэматыкай, як ты бачыш, наколькі вось гэтае пытанне сур'ёзнае і масавае украінскага беркуту ў беларускім гэтак званым сілавым блоку? Ну, я думаю, што ўсё ж гэта кропкавыя факты. Большасць беркутаўцаў былых, яны з'язджалі ўсё ж у Расію. Нам вядома вось фактычна нейкія кропкавыя выпадкі, калі сапраўды беркутаўцы прыязджалі ў Беларусь і атрымлівалі ту нейкую грамадзянства і атрымлівалі магчымасць служыць у беларускіх сілавых структурах. Але, канешне, сітуацыя з беркутам, яна яшчэ раз дэманструе, дарэчы, крывадушнасць палітыкі афіцыйнага Менска адносна у тым ліку сітуацыі на Донбасе. Бо я нагадаю, колькі раз піарыўся Александр Лукашенко, беларускі МЗС, наконт таго, што вось мы столькі уцекачоў украінскіх прынялі, што мы тут выконваем вялікую гуманітарную місію. Але насамрэч, паводле афіцыйных звестках, вось гэты статус уцекачэй атрымалі зусім мала людзей. Зусім мало людзей з Украіны, у тым ліку гэта атрымалі былы амбасадар Украіны ў Беларусі Ежаль, які трапіў пад крымінальны пераслед ва ўкраіне, і тыя ж беркутаўцы. То бок, насамрэч, калі афіцыйны Менск неаднаразова казаў пра гэтых уцекачоў, то гэта былі проста перасяленцы, якія прыязджалі, можа быць, і зараз працягваюць жыць, але статусу уцекача яны ніколі не мелі. А уцекачамі у нас з'яўляліся людзі кшталту Ежаля, якого пераследавалі ва ўкраіне за коррупцию, а у тым ліку пераязджаюць і служаць у сілавых структурах беркутаўцы, якія душылі украінскія пратэсты. Гэта яшчэ раз крывадушнасць пазіцыі афіцыйнага Менска дэманструе адносна Кіева, адносна сітуацыі ва ўкраіне. Ігор, апошняе пытанне. На гэтым тыдні Александр Лукашенко таксама заявіў пра тоны, гэта ягоныя словы, тоны зброі, якая з Украіны нібыта праз украінска-беларускую мяжу ехала ў Беларусь, і гэта выклікала абурэнне афіцыйнага Кіеву. Што б ты сказаў вось пра гэтыя тоны зброі, наколькі гэта ўвогуле магчыма, ці тут зноў чарговы абсурд, і тут ужо толькі пра лекі псіхіятраў можна гаварыць? Ну, гэта, безумоўна, абсурд, і гэта проста смешна, асабліва з улікам таго, што Лукашенко хваліўся шмат разоў, што ў нас тут такая моцная мяжа, тут все закрыта, узмоцнены кантроль на мяжы з Украіны на іншых межах, а тут, оказывается, аж тоннамі перавозілі зброю. Ну, гэта просто смешна. Ну, калі, па-першае, калі былі гэтыя тонны зброі, так, ну, пакажыце нам гэтыя тонны зброі. Што гэта за зброя? Адкуль яны яе везлі і дзе яна знаходзіцца цяпер? А па-другое, яшчэ раз, ну, як гэта ў прынцыпе магчыма пры такім, насамрэч, даволі сур'ёзным кантролі на мяжы з Украінай правозіць такія аб'ёмы зброі, ну,
гэта просто, конечно, гэта заява выконвае функцыі просто прапагандысцкага прыкрыцця того тэрора, які разгорнуты супраць беларускага грамадства, у прыватнасці прапагандысцкае прыкрыццё вось справа Аўтуховіча, якого зноў вінаваціць у тэрарызме. Я нагадаю, што вось 11 гадоў таму яго ўжо арыштоўвалі па крымінальнай справе, вінавацілі ў тэрарызме, і тым ліку Лукашенко казаў: вось у нас тут мы тэрарыстаў схапілі тут, і мы не можам дапусціць тэрора, будзем іх судзіць. А потым суд, нават беларускі суд, апраўдаў па артыкулу тэрарызм Аўтуховіча. І я думаю, што і ў гэтым выпадку, і цяпер Аўтуховіч не здзейсняў ніякіх злачынстваў, якія можна было б кваліфікаваць як тэрарызм, і гэта чарговая палітычная справа. Дзякую за гэты каментар, дзякую за гэтую размову. Ігор Ільяш, наш калега, быў на сувязі. Мы ж працягваем. Адзін з Мінчукоў на гэтым тыдні зазначыў, што супраць зброекарнікаў у беларусаў ёсць сумленне. Яно пераможа. Сецева засыпаюць прыклады грамадзянскай актыўнасці, сярод такіх верш Янкі Купалы «Не быць скотам» у досыць арыгінальным выкананні. Нягледзячы спадарства на тое, што настаў вечар, змрок, людзі працягваюць і працягвалі сёння выходзіць не толькі пасля дзённых пратэстаў. Вось. І, на жаль, ёсць інфармацыя пра 23 асобы затрыманыя. На гэтым ставім кропку гэтага інфармацыйнага тыдня. Сённяшні вечар з вамі правёў Сергей Падсасонны, а напрыканцы узгадваем Леаніда Заіку. Вядомы эканаміст адышоў сёння на досведку. Ён быў неаднаразова госцем і ў гэтай студыі. Чалавек-энцыклапедыя, заўсёды розны і поўны неспадзяванак, а таксама з неверагодным пачуццём гумару. Я правёў з ім не адну размову, а ні адна не пайшла па плане, бо яго немагчыма было прадказаць. Памятаем о тых, хто побач, і пра тых, хто адыходзіць. Да сустрэчы і бывайце. Спадар Леонид. Весь мир развивается со скоростью 3%, ну, черепашья скорость, ну, что возьмешь. А здесь, в Беларуси, застой. Такой полноценный, красивый, пышный застой. Как-то одна молодая женщина стала главой Нацбанка и первый раз говорила, что доллар там падает, растет. Это неверно. Надо говорить о рубле, белорусский рубль. Если хотите доллары, обращайтесь в город Вашингтон, там определяют. Он вообще нормально держит, он стабилен. А вот то, что касается белорусского рубля, то он падает прямо как с крыши на голову. Весной, да, весной обычно просыпаются птички, люди, обостряются те или иные симптомы. Вот. И вообще надо что-то делать весной, понимаете, гардеробчик поменять, платье длинное на короткое, а с гербами вообще хорошо получать, понимаете, гербы у нас какие-то все время неприкасаемые. В стране не должно быть неприкасаемых, а герб, колосья. Вот я когда работал и жил в ГДР, они мне все время смеялись, мои немецкие профессора. Говорили, а ты знаешь, почему у вас колосья на гербу, вот, серп и молот, а у нас циркуль и молоток? Вы знаете, почему нет? Потому что немцы говорили, потому что мы техническая нация. А вы серп и молот. Ну, я бы вернул бы серп и молот, потому что по состоянию души белорусская элита, она такая вот серпомолотальная. А менять, конечно, менять
ну, это не самое время. Это то же самое, что говорить, как сделать так, чтобы люди культурно воровали. Или пускай вот как пьют по праздникам, давайте воровать только по праздникам. Давайте воровать только по воскресеньям. Вот, поэтому это понятие культурно, не культурно пить хорошие напитки, оно иррационально. Люди вообще алкоголь в природе как таковой, и спирт, и прочее не встречается. Это искусственный продукт, сделанный людьми. Почему весь народ с детского сада до пенсионных домов интересуется, что там с нефтью происходит? Вот это дурака валяют, в общем-то, и сейчас все обсуждают. Ребят, покупайте, давайте скидываться, сами будем покупать нефть. Я знаю, где купить. Вот. И будем сами перерабатывать. Что нам остается делать, если правительство не способно это делать? А русских особенно не предупреждали, я так понял, что решили сами. По принципу «все вокруг колхозное, все вокруг мое». Товарищи, у нас помидоры не растут. Они, наверное, красные, большевистские, поэтому у нас их не собирают, даже если растут. А в Турции мы закупаем 130 миллионов долларов помидоры, потом туда едут отдыхать, вообще все деньги тю-тю туда уходят. И мы удивляемся, почему мы так живем. В Беларуси не прошла приватизация, не распилили собственность. Как только распилят, как только министры станут хозяевами наших нефтеперерабатывающих заводов, колейных, тракторных, вот тогда они будут говорить о том, что нужны рыночные реформы. Пока этого нету, и никто не хочет говорить, а уж делать ни при чем. Все, что можно было, делалось. И пили шампанское, и кофе выпили где-то, наверное, цистерн 20. Вот, и потратили миллионы долларов на то, что чиновники ездили в Цюрих, в Женеву переговариваться. Я думаю, что все, что можно было, документы, обоснования, адаптация, все это делалось, но это все бессмысленно абсолютно. Представьте себе, Трамп должен подписать документ, в котором говорится, что Беларусь является страной с рыночной экономикой. Ребята, не будьте вы такими, так сказать, отсталыми. Пункт первый. Второй пункт. Надо стимулировать электрокары в больших городах, прежде всего. Скажем, правительство все пересадить на электросамокаты, электровелосипеды, электроавтомобили только министрам, и то с инвалидностью. Ну все, былое. Да? Ну, что они за все, до того, что не познают. Леонид Заик, главный юморист страны.